На Белсаті навіны коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. Злучаныя Штаты Амерыкі і Расіі распачалі новы раунд перамоваў у Стамбуле. Яны адбываюцца ў закрытым фармаце. Не агучваюць і склад дэлегацыяў. Чакаецца, што падчас перамоваў абмяркуюць наладжванне працы амбасадаў і шляхі вяртання ўкраіны дыпламатычных прадстаўнікоў. КНДР скіравала дадатковыя вайсковыя сілы на вайну Расіі супраць Украіны. Пра гэта паведамляе Нацыянальная выведная служба Паўднёвай Карэі. Падмацаванні выслалі сёлета на пачатку лютага, іхны памер не ўдакладняецца. Раней паўднёва-карэйскае выданне Чунг Анг са спасылкаю на ўласнай крыніцы паведамляла, што ў студзені-лютым Пхеньян на дапамогу Расіі перакінуў да 3000 вайскоўцаў. Агулам яны ваююць на баку Расіі з минулай восені. Паводле ЗСУ і паўднёва-карэйскай выведкі, падчас баёў у Курскай вобласці загінулі ды былі параненыя да 4000 жаўнераў з КНДР. У спісе экстрэмісцкіх матэрыялаў папаўнення цяпер у пераліку інтэрв'ю Лукашэнкі украінскаму журналісту Дмітрыю Гардону. Рэч у тым, што суд цэнтральнага раёну Менску прызнаў экстрэмісцкімі ўсе акаунты Гардона на ўсіх платформах. На іх, між іншага, ёсць інтэрв'ю Лукашэнкі, запісанае журналістам перад прэзідэнцкімі выбарамі 2020-го. У судзе Аршанскага раёну і гораду Ворша распачаўся трэці працэс над анархістам Александрам Францкевічам. Цяпер яго вінавацяць у злосным непадпарадкаванні адміністрацыі калоніі. Францкевіч у зняволенні са жніўня 2020 года. За гэты час яго асудзілі двойчы. У 2022 годзе палітвязня прызналі вінаватым паводле 13 артыкулаў крымінальнага кодексу. А летась яго асудзілі таксама за непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Агульны тэрмін зняволення Александра Францкевіча складае 17 гадоў і 9 месяцаў. Праваабаронцы паведамляюць, што цягам некалькіх месяцаў яго ўтрымлівалі ў рэжыме інкамунікада. Сёлета да турэмнага зняволення на тэрмін 3 гады і 3 месяцы асудзілі маці палітвязня Тацяну Францкевіч. Магчымыя змены для некаторых іпэшнікаў. Урад прапанаваў перагледзець закон і забараніць 3 гады працаваць у якасці індывідуальнага прадпрымальніка асобам, прыбытак якіх перавышае 500 000 рублёў у год. Законапраект мае разгледзець Палата прадстаўнікоў. Раней індывідуальным прадпрымальнікам з такім даходам трэба было заплаціць падатак у памеры 30%, а з наступнага, пасля перавышэння года, перарэгістравацца ў юрыдычную асобу. Звярнуліся да чыноўнікаў з просьбай развязаць праблему з каналізацыяй у доме, а ў адказ пачулі вінаватыя грамадзяне. Сітуацыя мела месца на прыёме ў інспектара Віцебскай вобласці Сергея Ляўковіча. Жанчына жывуць у шматкватэрным доме на вуліцы Цітова. Жыхарка з першага паверху паскардзілася на невыносны пах праз цечу ў сутарэнні, а таксама нядаўнюю аварыю. Праз збой каналізацыі яе змесціва апынулася ў ваннай. Старшыня гарвыканкаму прызнаўся, аб праблеме ведаюць, аднак сітуацыя неадназначная. У гэтым доме часта выяўляюцца парушэнні, калі з каналізацыі вымаюцца староннія прадметы. Некаторыя суседзі выкарыстоўваюць каналізацыю як смеццевае вядро, і знайсці вінаватых у гэтым складана. Нашая задача пераканаць жыхароў правільна выкарыстоўваць даброты цывілізацый. Адметна, што раней віцебскі гарвыканкам зацвердзіў праграму «Падвал» для замены інжынерных сетак у сутарэнніх дамоў, дзе яны моцна зношаныя. Частку гандлёвага цэнтру на Нямізе выставілі на таргі за пазыкі. Стартавы кошт больш як 2 мільёны рублёў або 660 000 долараў у эквіваленце. Абвестку пра тое размясцілі на пляцоўцы продажу маёмасці Белюрзабеспячэння. Гаворка пра памяшчэнне плошчай 656 квадратных метраў на другім паверсе комплексу. Раней там знаходзіўся пасаж на Нямізе. У аб'екта ёсць абцяжаранне, іпатэка, арышт і забарона на рэгістрацыйныя дзеянні. Аўкцыён запланаваны на 18 сакавіка. Гандлёвы цэнтр на Нямізе будавалі з 1979 па 1993 гады. Пасаж пачаў працу ў 2000-х. Сапраўдны ажыятаж да 8 сакавіка, аднак не праз кветкі, а праз магчымасць іх прадаваць. Каб у ліку першых падпісаць дамову арэнды, прадпрымальнікі ў горадні запісваліся ў чаргу за тыдзень наперад, а перад днём прыёму заявак ночылі ў аўтах. Пару человек уже собралось, но ничего, поборемся. Дамовы на аренду папулярных у горадзе пляцовак прымалі 25 лютага. Чарга сфармавалася больш як 200 чалавек. Спіс яны самі вялі ў школьным сшытку. Ілля Шкурын правёў другую гульню за Легію з Варшавы. Беларускі форвард выйшаў у стартавым складзе свайго новага клубу ў чвэрцьфінале Кубка Польшчы па футболе.
Шкурын адгуляў 66 хвілінаў, выніковымі дзеямі не адзначыўся. Легія ж здабыла перамогу над Ягелоніяй з Беластоку з лікам 3-1. Героем гульні стаўся паўабаронца Легіі Рьёя Марысіта. Ён забіў 2 мячы. Спадарства, даведацца актуальныя навіны вы можаце і ў нашым тэлеграме. QR-код на вашых экранах. Падпісвайцеся на канал, калі вы жывяце не ў Беларусі, каб быць у курсе апошніх падзей разам з Белсатам. У мяне на гэтым усе навіны. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце о 20-й аб'ектыве. Заставайцеся з Белсатам.